Шановні сябры, вельмі прыемна вітаць вас сёння на другім паседжанні клуба вуснага гісторыка. Тыя, хто былі ў мінулы раз, такі ролик яшчэ не бачылі. З кожным разам мы все больш развіваемся. Вось бачыце, у нас з'явіўся лагатып, уступны ролик. Думаем, што будзе яшчэ цікавей з часам. Сённяшняя тэма прысвечана магчымай падзеленасці беларусаў межамі, якія мы ставім самі сабе, ставім аднаму. Гэта праблема не толькі наша, гэта праблема, з якой сустракаюцца людзі розных краін в розныя часы. Сёння мы пагаворым пра заходнікаў-усходнікаў. Гэта актуальная тэма не толькі для беларусаў, для Украіны, для Карэі. Таксама мы добра ведаем пра вопыт Нямецчыны. Што з гэтага можа быць? Вось хацела паказаць вам прыклад. Дзякуючы цудоўнай Беатрыс в камандзе гістарычнай майстэрні. Вось такі прыклад, як можа камерцыялізавацца розніца паміж часткамі адной краіны. Для тых, хто не ведае нямецкую мову, але хоць можа прачытаць на кірыліцы гэта, тут напісана так. Калі ты можаш прачытаць гэтую картачку, я магу сказаць, адкуль ты паходзіш. Ярлыкі стыгмы ў 20 стагоддзі вешаліся намі, нашымі продкамі, у залежнасці ад уплыву розных макрагістарычных падзей, рашэнняў. Я, як даследчык пасляваеннай штодзённасці, даследавала такі накірунак, як навешванне ярлыкоў у сувязі з знаходжаннем людзей на акупаванай тэрыторыі і гэтак далей. І, напэўна, шмат якія спрэчныя даты, якія мы возьмем у беларускай гісторыі 20-го стагоддзя, яны могуць выклікаць у нас не толькі асацыяцыі з нейкімі баямі за памяць, таксама асацыяцыі з выстаўленнем пэўных межаў. Пэўныя межы, якія таксама ставяць праблемы, з кім мы жывем побач, ці яны для нас свае, ці нас лічаць сваімі, ці мы чужыя для тых, з кім мы жывем побач. І таму сённяшняя размова пра заходніка-усходніка, яна менавіта такая. Мы у архіве займаліся вельмі шмат тэмай 39-го году. Тыя, хто сачыў за нашай дзейнасцю, ведаюць вынікі нашых даследаванняў пэўныя. Трохгадовыя экспедыцыі уздоўж былой савецка-польскай мяжы, сабраныя больш за 200 успамінаў, па выніках створаны фільм, які дэманструецца нават на Белсаце. Таксама створаны адукацыйны прадукт для школ, прысвечаны падзеленасці Беларусі. Была праведзена навуковая канферэнцыя. Вось цытата цудоўнага працаўніка нашай каманды, навуковага кіраўніка гэтай тэмы Алеся Смаленчука, які кажа пра тое, што паказалі нашы даследаванні ў полі, што праблема захоўваецца дасюль. І мы прапануем паразмаўляць пра гэта сёння. У тым ліку таму, што колькі людзей, колькі меркаванняў, хтосьці лічыць, што гэтая мяжа дасюль ёсць у нашай свядомасці, хтосьці не. І тут я вам паказваю зусім нядаўнюю цытату з інтэрв'ю Зянона Пазняка пра тое, што ў Беларусі такога рэзкага падзелу няма. Зараз мы яшчэ праглядзім кароткі ролик з успамінамі на гэтую тэму.
раньше считалось Заходняя Белоруссия и это Западная Белоруссия и Восточная Белоруссия. Вот мы на этой стороне считались восточники, а ты на той стороне, уже в Волме, уже западники. Вот. Они к нам относились как-то недружелюбно, называли колгасники, всех колгасники нас считали. Так они ненавидели этих колгасов. А як ви їх називали? Ну, западники, все, да. А от гети, хто своє з нас, там же жили багаті, тут бідні, то вони тепер кажуть, бу бідняки, понімаєш ти? То наші їм відповідають, я там усі, от ви багаті до полотняних штанів ходили, поки большевики вас не оділи у штани. Потом. Так і справді так було, що тут бідні були, це все неправда. Не багато. В Польщі багатші люди були, що ж тут аж бідні. А чому? Ну чому я відаю чому? Я ж не відаю чому. Горували ж усі разом, то в нас же колхозів їх однособно було. Вони ж однособно жили. А скажіть, от які от відносини були з тими, хто праз мяжу, як уже границі не стало? Якби нормально дружили ви ці? Тут дружили. Ой, як границя вже не стала, як вони бідні, усі йшли сюди. А вони ж голодні були, Боже. Вони ж знають, як вони там жили за тим Сталіном, не знаю. Вони голодні, вони йшли к нам. Я, призначим, скажу вам по правде, что я ни одного человека не выпустила, как я не дала ему. Хоть что-нибудь. Ну, ни одного. Может, меня, я и кажу, может, меня Бог за это карая, что я долго живу. Правда? Ну, ни одного. Дети, идут дети. Придут с торбами. Дам хлеба, там, что, картошки, что-нибудь. Выйдут под хвойник постоять. Пойдем к бабе, ще она добрая, она ще даст. Придут, я ще дам трошка. Вот так. И так вот я и мотаюсь. Так вони там голодували? Ой, ще як. А чого? А чого? Колхоз, не було у їх, ну нічого у їх не було. Вони голодні, холодні були. Тут лепше жили? О, тут добре жили. Тут мы из-за почты, я же еще помню, из-за почты неплохо, но за почтой своя земля. А знаете, своя земля? Як человек работяга, стараешься, урабляешь, жил, то и были богатые даже, вот им шверны, были даже богатые люди. А были, что у них волока земли, это 30 гектаров. И они голодали. Гультаина. В общем, вот такие были. А были и такие.
Зараз я передаю слово шановній Волі Івановій, нашому керівнику архіва, кандидату історичних наук, вибітному архівісту, чоловіку, да, без якого просто тяжко уявити, як повстав такий організований, зручний для використання архів, і яка так само працює на те, щоб звесткі не тільки назапачваліся, але каб яны неяк інтэрпрэтаваліся. І зараз яна прадставіць сваё бачанне, як у камунікатыўнай памяці адлюстроўваюцца гэтыя вобразы заходнікаў, усходнікаў, якія паўтрэты падстаюць, як раней бачыліся і, магчыма, цяпер якія ёсць успрыняцці ўзаемныя у людзей, якія пражываюць у розных баках Беларусі, якія раней былі падзелены так званай рыжскай мяжой. Дякую, Ірина Велике. Я вельмі рада, што ў нас ёсць магчымасць сродкамі тэхнічнымі з дапамогай аператарскай працы паспрабаваць прадставіць не толькі, скажем, такія навуковыя нейкія высновы, зробленыя на падставе даследавання, але і сам дух мяжы і дух тых экспедыцый, якія адбываліся на мяжы. Бо гэта такая вельмі важная, на мой погляд, інфармацыя, якую таксама трэба адчуць. І калі я таксама пачну з уражанняў, хіба што, ад экспедыцый. Першы раз мы поехали по проекту «Память про осень 1939 года». Мы поехали на Полесье в 2012 году, и идея была такая, что поглядеть успомины с двух боков мяжи, то были з усходника и з заходника. То есть мы ехали просто по этой мяжи. І я, щиро кажучи, не чекала убачити там ніяких адрозненняў, бо країна вже одна і давно, і ніяких, так, скажем так, сюрпризів гэта не предвещало. Але, в принципе, на Полессі гэтыя адрозненні, яны не настолькі праявіліся, але уже і там было заўважна, што паміж раёнамі, якія раней былі часткамі двух розных дзяржаў, нават няма добрых дарог. Гэта такія нейкія прасёлачныя дарогі, па якіх нам прыходзілася ехаць, прабірацца фактычна праз лес. А каб праехаць праз Прыпяць, гэта трэба было праз Жыткавічы нават ехаць, каб гэту мяжу неяк адчуць. І гэта было першае такое, скажем так, то, што можна было звязаць з той мяжой, якая існавала раней. Ну і далей, калі пачалі ўжо размаўляць з рэспандэнтамі, то адразу праявлялася і была бачна нават візуальна розніца ў матэрыяльным дабрабыце. Спачатку першая вось такая памежная сітуацыя, вёскі Вялікае і Малое Малішава, гэта на Полессі, яны літаральна 3 кіламетры паміж імі, але нават візуальна, калі едзеш, значыць, на ўсходнім баку гэта савецкія такія закінутыя пабудовы, пераязджаеш пры 3 кіламетры, там такі, скажем так, край, называецца агурковы край, там цепліцы, там бачна, што ёсць жыццё. Хаця, конечно, гэта звязана у тым ліку і з сучаснымі нейкімі асаблівасцямі. Таму можна абсалютна згадзіцца, што з цытаты, яка была агучана ўжо, цытата спадара Алексія Смаленчука, пра тое, што памяць, гэта адрозненні, яны праходзяць у першую чаргу праз свядомасць і ментальнасць беларусаў на савецка-польскім паграніччы. Калі казалі пра тое, што гэта былі 3 экспедыцыі, гэта 3 розных абсалютна рэгіёна, і яны адрозніваюцца адзін ад аднаго, іх нельга, так скажем, аб'ядноўваць механічна. Гэта Полесье, там і гэты рэгіёны, яны адрозніваюцца найбольш, напэўна, па канфесійнаму складу.
То есть калі на Палесе гэта до 90% рэспандэнтаў у нас былі праваслаўнымі, і але там заўважны такі пратэстанцкія супольнасці, гэта каля 10%. І плюс можна сказаць аб тым, што гэта такі Палесе сам па сабе культурна цэласны рэгіён, там дастаткова складана было, напэўна, сфарміраваць гэта адрозненні, пра якія будзе казацца далей. І часам жыхары яшчэ і сёння вызначаюць сабе палешукі гэтага рэгіёна. Але калі наступная экспедыцыя была на Меншыну, гэта Дзяржынскі раён і Стаўбцоўскі раён пераважна, і вось там гэтыя адметнасці, адрозненні, яны як бы кінуліся нам адразу ў вочы, і мы мусілі як бы іх заўважыць. Магчыма, таму, што там 35% прыкладна каталіцкага насельніцтва. Адпаведна, усе падзеі, якія адбываліся на гэтым паграніччы, яны атрымлівалі, скажем так, больш рэзкую, больш катэгарычную ацэнку ў успамінах рэспандэнтаў. І вось уже пасля, напэўна, мінскай экспедыцыі мы пачалі задумвацца над гэтымі адрозненнямі, да, ментальнымі, культурнымі і так далейшымі адрозненнямі паміж заходнікамі, менавіта і усходнікамі, таму што гэта паняцце, яно як бы зразумела, што для гістарычных даследаванняў, навуковых даследаванняў гэта паняцце не прынята, яно не выкарыстоўваецца ў навуковым звароце, яно выкарыстоўваецца, можа быць, журналістамі, літаратарамі і так далей. Да? То есть для гісторыкаў, навукоўцаў яно як бы не з'яўляецца нечым зразумелым, і мы не можам яго выкарыстаць. І таму ўжо ў віцебскай экспедыцыі мы вырашылі стварыць такое адмысловае пытанне, і мы кожнаму рэспандэнту задавалі яго, пыталіся, хто такі заходнікі, хто такі ўсходнікі, чым яны адрозніваліся. В принципе, атрымалі дастаткова такія цікавыя абагульненні і адказы, пра які я зараз паспрабую расказаць. Значит, першае пытанне гэта вот сама назва, да, заходнікі і ўсходнікі. У тым роліку, які вы бачылі, першы рэспандэнт Мікалай Севастьянович Северин, ён, в прынцыпе, называе пэўныя сінонімы гэтых словаў. Так, заходнікі і ўсходнікі гэта маглі быць расійскамоўныя, і часта гэта былі расійскамоўныя варыянты, это западнікі і васточнікі. Для заходняга боку часта выкарыстоўваліся таксама этнічныя ці канфесійныя паняткі, гэта палякі, і ці больш зняважлівая такая канатацыя пшэкі, ці па сацыяльнаму статусу шляхты ці шляхцюкі. Што датычыцца ўсходняга боку, то тут было больш шырокі спектр паняццяў, якія заходнікі выкарыстоўвалі у дачыненні сваіх суседзяў. Гэта васточнікі, гэта такая размоўная дыялектная, якую мы сустрэлі ў Дзісні Віцебскай вобласці, вастыкілы. Гэта калгаснікі, якія ўжо тут гучалі. Гэта, трэба сказаць, што дачыненні гэтай назвы калгаснікі, як бы, асабліва на Віцебшчыне не гучала нейкай зняважлівай канатацыі, гэта проста як бы акрэсленне сацыяльнага статусу таго, што людзі працавалі ў калгасе. Хаця не ва ўсіх рэспандэнтаў гэта было. Яшчэ ўжо пасля 1939 года таксама ва ўспамінах рэспандэнткі, якую вы чулі, Антаніны Осіфаўны Арцішэўскай, гучала пра тое, што ўсходнікі прыходзілі на захад і прасілі дапамогі, у тым ліку прадуктовай. І іх пачалі называць тарбэшнікамі, бо прыходзілі з торбамі. На Палесе сустрэлася зняважлівая назва вошніцы, то есть то, што не мелі нічога. Часта вельмі называлі жыхароў усходняй Беларусі бальшавікамі. Цытата. Як пойдуць там жнуць каля граніцы, каля самай поля было, дык крычаць: бальшавікі, ці вам языкі паатрезалі, ці што? Канец цытаты.
Часам бальшавікам, от менавіта гэтай назвы бальшавікі, прыпісваўся такі дэгуманізаваны вобраз, ім нават пужалі дзяцей, што типа, дам бальшавікам, і калі дзеці раптам убачылі на той баку мяжы бальшавікоў, яны вельмі так здзіўляліся, што, оказывается, гэта людзі. Вот адна з рэспандэнтак так расказвала, як яе пужалі бальшавікамі. Часам можна было пачуць атасамліванне жыхароў усходняй Беларусі з рускімі, Расіяй, а заходняй з палякамі ці Польшай. Асабліва ў тых рэспандэнтаў, якія выразна не праяўлялі беларускай свядомасці. Цытата. «Я не знаю, где тая Беларусь была. Мы только знали, что там Россия». Конец цитаты. Что тычыцца фарміравання, працэсу фарміравання і механізму фарміравання гэтых адрозненняў, то, напэўна, можна сказаць, што яно пачалося адразу пасля усталявання мяжы ў 21 годзе. І адбывалася шляхам прапаганды, рэпрэсій, правакацый з абодвух бакоў. Зразумела, што савецкі бок у гэтым, напэўна, быў больш паспяховым. І яны рабілі, напрыклад, паказальныя мерапрыемствы менавіта на памежных рэгіёнах, якія памятаюць як усходнікі, так і заходнікі. Цытата. «Як 1 мая ці Октябрьская, так всех этих учняў у колонну, красные флаги у руку, и аж у вильчу. И на машине уключат патефон и играют. Видно, люди на деревья уже позалазили и наблюдают за нами». Конец цитаты. З іншого боку, на савецкім баку фарміраванне адрозненняў яно адбывалася больш жорсткімі такімі рэпрэсіўнымі мерамі, і нават падзеленыя сем'і яны не маглі размаўляць паміж сабой. І таму гэта таксама неразуменне, чаму не размаўляюць іх сваякі там з усходняга боку. Яно было, скажем так, фарміравала пэўную адчужанасць і непаразуменне. І вельмі часта сустракаецца такі сюжэт, я трошки ўжо казала пра гэту цытацыю, пра тое, што не размаўлялі. Чаму не размаўлялі? Вось гэта сітуацыя, калі усходнікі нават за тое, што паглядзелі ў бок мяжы, маглі атрымаць значныя такія непрыемнасці. Значная колькасць рэспандэнтаў уключае свае ўспаміны вобразы, створаныя прапагандамі, дзеяннем улады, а не ўласным досведам. І гэта выклікае дастаткова значныя супярэчанні. Напрыклад, калі ўсходнікі кажуць пра шчырую дапамогу ежы, вопратка, а таксама пра праяўленне гасціннасці, адкрытасці да камунікацыі з боку заходнікаў, у іх аповеды адчуваецца пэўная адчужанасць і дыстанцыя. Пры гэтым усходнікі таксама не бачаць асаблівых прычын для праяўлення ўдзячнасці, успрымаючы сітуацыю як натуральную. Маўляў, калі яны багацейшыя, то мусяць памагаць. Напрыклад, цытата. «Як уже границу открыли, даже приезжали к нам городы пахать на своем коне. У нас не дают дужа коней у калгасе». З іншага боку, сустракаліся і спробы развянчання гэтых міфаў прапаганды і больш крытычныя ацэнкі ўмоваў жыцця на абодвух баках мяжы. Цытата. «Говорят, что при пану плохо было, а старые люди рассказывали, что это неправда. Им неплохо было жить при Польше». Ну і калі казаць ужо пра канкрэтныя рысы, да, чым усё ж такі яны адрозніліся, то па ўспамінам рэспандэнтаў можна сказаць, што яны праяўляліся ў прынцыпах вядзення гаспадаркі, калгасы це аднасобная гаспадарка, культурных асаблівасцях, гаворкі, це выкарыстанне пэўных моўных абаротаў, папулярных песнях, адзенні, побытавой упарадкаванасці. Для заходнікаў, усходнікаў існавалі свае героі, для якіх часта не ведалі і зараз не ведаюць па іншы бок граніцы. З адным з самых значных адрозненняў было стаўленне да веры, Бога і царквы. І, як казала адна з рэспандэнтак, Татьяна Яковлевна Харитонович, самое відавочна гэта было падзел на багатых і бедных. То есть у заходняй Беларусі лічылася, што былі багацейшыя. Ну і яшчэ некалькі цытат, якія ілюструюць гэтае адрозненне. Зинаида Лахвич, Полесье, Заходняя Беларусь. «У нас при Польше кажем «день добрый», а гэта «здравствуйте» мы и не чули. Да и кажем, абы што яны кажуць на нас». Конец цитаты. Антоніна Артишевская, Міншчына, Заходняя Беларусь. «А так, як 3 мая, дык мы ідзём на граніцу і спяваем песню «Вітай май, 3 май, у палякаў блогі рай». Спяваем, што ў нас рай.
А яны саюз нерушимых республик, а нам не нравится гэта, але ж все равно побудем там. Конец цитаты. Эва Хмельницкая, Усходняя Беларусь, Полесье. Цитата. Да, при поляках было, нигде на улице смятиночки не побачишь. А у нас нельга было переступить, грязи было столько, у них чистота, а тут даже туалетов не знали. Цікаве, скажімо, адрозненне выявилось у так само ацэнцы падзей 39-го года. В принципе, як и для заходников, и усходников, это все равно было, скажем, такое знешнее уздзеянне, да, по об'єднанню. То есть пришел нехта іншы і спрабаваў аб'яднаць заходнюю і усходнюю частку. І калі для ўсходнікаў заходняя Беларусь, ну, было зразумела, што заходнюю Беларусь вызвалялі свае ад чужых, цитата, Польшу ў 39 году освободили от полякаў. Ну, поляки были недовольны, что наши освободили, конец цитаты. То у заходнікаў было, ну, скажем так, ситуация больш складаная, і яны ацэньваюць гэта наступным чынам. Заходніца Эва Парэцкая. Свае прыйшлі, я не могу сказаць. Я заўсёды чула, што гэта рускія прыйшлі. І, напэўна, найбольш такое, скажем, адмоўная, катэгарычная ацэнка гэтага з'яднання, яна якраз была і на Міншчыне. Гэта Рубежевіча мястэчка, в якой, скажем так, вось гэта ўсе супярэчанні, яны праявіліся найбольш, напэўна, ярка. Гэта цитата. Да якое з'яднання, захват, якое з'яднання, напали на сон, их постреляли всех, война настоящая была. Конец цитаты. Ну і вось гэта пытанне аб заходніках і усходніках, якое было агучана на Вітебшчыне, яно, скажем, дало магчымасць зразумець, што гэтыя людзі, яны кажуць не толькі пра нейкія мінулыя рэчы, да, якія былі да 39-го года, ці, можа быць, адразу пасля яго, але гэта адрозненне яны адчуваюцца сёння. І, в прынцыпе, калі мы размаўлялі ўжо пасля інтэрв'ю з дзецьмі гэтых асобаў, якіх мы бралі інтэрв'ю, то яны таксама казалі пра, ну, вось гэта адрозненне, калі яны ехалі там у іншы рэгіён, то таксама былі і гэтыя назвы сустракаліся, і былі пэўныя культурныя адрозненні. То есть нават можна казаць пра тое, што у пустпамяці гэтыя, скажем, гэтыя з'явы, яны таксама захаваліся. Ну і некалькі цытат, якія, ну, на сённяшні дзень, да, як ацэньваюцца рэспандэнты. Любоў Хрол, Глыбоцкі раён, Заходняя Беларусь. Яны ўсходнікі, у Бога не вераць, яны любяць выпіць, а мы отличаемся ад іх. А яны як былі калхознікі, так і асталіся. Мы былі ў калхозе, але ж мы не такія, як яны. Каб вы встретили нашага чалавека і іхняга, вы б самі поняли, што яны не такія, як мы. Конец цитаты. Евгений Клепец, Ушацкі раён, Усходняя Беларусь, пра жыхароў Заходняй Беларусі. А, такія самыя людзі, але ўсё роўна самі сабой. Вроде яны ўжо багацейшыя, лепшыя ўжо там. Сваіх дзевак замуж звалі. З нашага боку ні адну дзеўку замуж не ўзялі. Усё роўна яны там самі сабой. Ну і, скажем так, калі пераходзіць да высновы, то, конечно, нельга гэтыя адрозненні, пра якія казала, іх нейкім чынам катэгарызаваць і казаць пра тое, што, ну, яны выклікаюць нейкую канфрантацыю. Але тым не менш яны, як бы, яны заўважныя, іх можна заўважыць нават сёння на былой савецка-польскай граніцы. І калі казаць вот пра вобраз усходніка і заходніка, якія яны паўстаюцца сярод рэспандэнтаў, то можна сказаць, што заходнікі надзяляюцца звычайна рысамі культурнай адметнасці, гаспадарлівасці, пабожнасці, лічацца больш заможнымі і сёння. Усходнікі, жыхары тэрыторыі на ўсход ад былой савецка-польскай граніцы вызначаюцца як менш культурна матэрыяльна бяднейшыя, як правіла, неверуючыя людзі. Эта розніца ў большай ці меншай ступені праяўляецца ў розных рэгіёнах Беларусі сёння, у залежнасці ад гістарычных, культурных, моўных адметнасцей пэўнай мясцовасці. Найбольшая розніца праяўляецца ў асноўным у тых выпадках, калі заходнікі і ўсходнікі атаясамліваюцца з палякамі, рускімі, бальшавікамі ці саветамі.
Адрозненні ў адносінах заходнікаў-усходнікаў часам прымаюць зневажлівыя канатацыі, якія, аднак, не выходзяць за межы суседскіх ці сваяцкіх, добразычлівых ці зайздросных адносінаў і могуць выкарыстоўвацца ў жартаўлівым форме. В принципе, для мяне было і застаецца адкрытым пытанне, чаму за 18 гадоў існавання гэтай граніцы атрымалася ўсё ж таки сфарміраваць гэтыя адрозненні настолькі значныя, што іх нельга, скажем, што яны не сцёрліся нават да сёння. То есть уже прыйшло дастаткова шмат часу для таго, каб гэтыя адрозненні заўважны не былі. І вось гэта, напэўна, пытанне для разважання, і, можа быць, нехта зможа адказаць на яго. Дзякую на увагу. Дзякую. Калі вы меркавалі, як можа прайсці сённяшняе паседжанне, мы думалі, гэта будуць каментары, гэта будуць 2 даклады, і мы вырашылі, што паспрабуем зрабіць гэта ў форме 2 дакладаў, але захаваць наш самы важны прынцып, які мы абвясцілі пры стварэнні гэтага клуба, глядзець на праблему з розных бакоў. Вольга прадставіла бачанне гісторыка. Мы лічым, што в сітуацыі, калі мы хутчэй заўважаем нешта знешняе, як падзеі паўплывалі на людзей, што яны выказваюць, вельмі важны і погляд таксама філосафа, погляд унутр, паўз гэтай стэрэатыпы, якія агучваюць людзі да самого нутра, можа быць, беларусаў, да іх ідэнтычнасці. Ці сапраўды беларусы гэта нацыя на памежжы. Вось тут шэраг цытат спадара Ігара, вядомейшага філосафа, я ведаю яго сярэдзіны 90-х, калі ён быў яшчэ рэдактарам часопіса «Фрагменты», аднаўляў газету «Наша Ніва». На цяперашні момант ён кандыдат філасофскіх навук, але ў хуткім часе, я спадзяюся, будзе доктарам філасофскіх навук, супрацоўнік інстытута філасофіі Акадэміі навук, літаратар, які мае вельмі шмат літаратурных прэмій. Насамрэч, вельмі доўга можна асобнае паседжанне правесці, распавядаючы толькі яго біяграфію. Хто захоча, зможа знайсці яе в той жа Вікіпедыі. Вось гэтыя цытаты 99-го году, дзе спадар Ігар разважае пра беларускую як культуру, толькі культуру памежжа. І вось у сувязі з тым, што вы пачулі ад вусных гісторыкаў, вось гэты падзел умоўны на усходнікаў, заходнікаў, а таксама адмаўленне з пункту гледжання пэўных людзей. Ці вы далучаецеся да нейкіх з тых, хто выказваў гэтыя погляды? Ці змяніліся вашыя погляды за тыя 20 фактычна годы, калі яны былі выказаны ў гэтай публікацыі? І, можа быць, што вам як філосафу прыносіць вось гэтая веда, якую даюць сведкі часу? Калі ласка. Дзякуй. Я тут пачаў бы якраз з абазначэння яшчэ адной важнай часткі маёй ідэнтычнасці, якая лучыць мяне з архівам вуснай гісторыі ці клубам вуснай гісторыі. Я даўні знаёмец і сімпатык Алеся Смаленчука. Ён адзін з самых улюблёных, а можа быць, самы улюблёны мой гісторык, і я заўсёды марыў паўдзельнічаць у ягоных экспедыцыях у архіве вуснай гісторыі ў якасці интервьюаванага. То есть я его просил: Олесь, что вы все берете интервью у бабулек, а запытайтеся у нас, да, что мы думаем. Так что зараз я могу лічыць, моя мара вспомнилась, и это такая форма интервью. Это паўжартам, а насамрэч все пачалося сапраўды з сярэдзіны 90-х, гэта быў вельмі цікавы час, такая эпоха надзвычай інтэнсіўнага прадумывання беларускай ідэнтычнасці, беларускай гісторыі, такой змены парадыгмаў. І мы шукалі нейкія вобразы, ідэі, схемы, мадэлі, якія бы дазволілі ухапіць гэтую няглоўную рэальнасць Беларусі, якая была перад намі, і ўжо не было ніякіх савецкіх, ідэалагічных
абавязальніцтва можна было свабодна шукаць. І вот тады гэтая ідэя памежжа, яна і паўстала в якасці надзвычай важнага канцэпта. То есть ясно, что все мы тады прочитали и некалькі разоў перачыталі там и Абдзіраловіча, и всех астатніх, и там и посткаланіальныя нейкія ідэі паўставалі. І вот з гэтым памежжам атрымалася вельмі дзіўная сітуацыя. Памятаеце, Абдзіраловіч з гэтага пачынае, што Беларусь расколатая самой гісторыі, расколатая на захад і ўсход. Да? І в гэтым сэнсе міфалогія, скажем, захада і ўсхода, гэта не толькі міфалогія 1939 года і не толькі міфалогія, можа быць, гэтай беларускай штодзённасці, беларускай вёскі, прымежных вёсак, прыгранічных, але і яна прысутнічае в самой культуры, яна насычае сабой культуру. То есть, з аднаго боку, ідэя памежжа працуе. Но в той же час, калі мы пачынаем углядацца ў сам канцэпт, у ідэю памежжа, мы бачым, што не все так проста. Потому что насамрэч за словом, за тэрмінам, гэта бода, памежжа стаяць абсалютна розныя зместы. Напрыклад, ёсць разуменне памежжа як франціра. То есть, асабліва в амерыканскай традыцыі францір гэта ўвесь час адсоўная лінія, калі з індзейцамі амерыканскімі. Увесь час ты вымушаны заваёўваць, прысвойваць сабе новую тэрыторыю. То есть такого памежжа, і ясна, што за франціраў знаходзіцца штосьці чужое і варожае, да? То есть радыкальна, анталагічна іншае. Такого памежжа Беларусь і беларускае мысленне не ведае. Ёсць ідэя такого boundary, то есть штосьці, што атачае і ахоўвае тэрыторыю. Зноў жа такі, за гэтай мяжой таксама знаходзіцца радыкальна іншы, і з ім ад яго мы хутчэй абараняемся і збіраем гэтай мяжой сябе ў нешта цэлае. Як гэта не дзіўна, таксама такой мяжы у беларускай культурнай свядомасці не назіраецца. То есть першы і цікавы факт такой інтэлектуальны, з якім мы сутыкнуліся, што беларуская мяжа праходзіць пасярэдзіне. Прычым пасярэдзіне не толькі тэрыторыі, гэта хантингтонаўская лінія падзела, да? А пасярэдзіне самога мыслення і пасярэдзіне самой свядомасці людзей. То есть, прычым гэта такая мяжа, якая не толькі падзяляе на розныя часткі, на заходнікаў і усходнікаў, але якраз праз сам факт гэтага падзялення і збірае. Это амаль што містычнае адчуванне было канца 90-х, в выніку якога я напісаў гэты свой тэкст «Этыка памежжа, транскультурнасць як беларускі досвед», дзе так нахабна паспрабаваў реконцептуалізаваць, насыціць ідэю памежжа іншым зместам. Беларуская мяжа – гэта падзея, якая стварае беларускую нацыю са всех гэтых аскепачкаў, кавалачкаў, і гэтак далей, гэтак далей. І такого памежжа і такой ідэі мяжы, хаця в рэальнасці яно так і адбываецца, беларускае мысленне не ведае. То есть я так нахабна паспрабаваў быць першым, хто прапанаваў беларускую мысленню менавіта такое разуменне памежжа. То есть яшчэ раз, уявіце сабе, калі мы гаворым памежжа, першае, што нас прыходзіць на розум, гэта ёсць мяжа і штосьці каля мяжы. І мы займаем месца з аднаго бока мяжы. Але што такое гэтае памежжа з аднаго боку? Гэта перыферыя. То есть ёсць нейкі цэнтр, з якога мы думаем, які нам пастаўляе ідэі, гештальты. І ёсць гэтая ўскраіна, перыферія, то есть гэтая мяжа, за якой пачынаецца яшчэ адна перыферія. То есть у такім разуменні памежжа гэта проста няшчаснае сутыкненне двух перыферыяў, якія падзеленыя гэтай мяжой.
То есть ясно, что калі мы про самих себе пачинаем вот думать в таких категориях, мы самих себе не бачым, да? А беларуская мяжа, яна не толькі падзяляе, але і злучае. То есть беларуская падзея, ну вот, і моя інтуіцыя была, что якраз в цэнтры заўсёды все спакойна. Вот цэнтр, які з аднаго боку, ну вот, пастаўляе гэтыя ідэі гештальты, ён упэўнены в самім сабе, да? То есть эйдасы, ідэі ў цэнтры, яны як бы не крыважэрныя, яны вот такія як бы ціхія і самазасяроджаныя. А вот у момант сутыкнення з іншым на памежжы ідэі пачынаюць выяўляць сваю сапраўдную сутнасць. То есть нідзе няма больш праваслаўных, чым на Беласточчы, да? І нідзе няма больш апантанных каталікоў, чым на там Мсціслаўшчыне ці на Вітэбшчыне, больш такіх як бы радыкальных, фундаменталісцкіх. То есть вот паўстала ідэя, ну вот стварыць зусім іншую тапалогію памежжа, да? Зусім іншае, ну вот мысленне можа быць памежжа. І што яшчэ тут важна прыгадаць, сама Беларусь, калі мы пачынаем думаць пра яе в такіх катэгорыях, гэта не, зноў жа такі, не нейкая мяжа, вот злева каталікі, там, а справа калгаснікі, да? То есть вот злева палякі, там, а справа як бы ўжо маскалі, да? То есть гэта накладка. То есть, як мы ўжо казалі, самыя апантаныя праваслаўныя пад Беластокам жывуць, да? І самыя апантаныя каталікі на ўсходзе. То есть это накладка, пры якой, ну, умоўна кажучы, там усходняя мяжа вот гэтага віленскага барока ці заходняга света праходзіць па ўсходняй мяжы Беларусі, а заходняя мяжа там праваслаўна-евразійскага, да, па заходняй. То есть все становится як бы значна больш складана, чым, ну вот с такой перспективы звычайна, да? Это одна частка моей прамовы. Другая частка больш практычная, і тут я мушу прыгадаць падарожжа, там не памятаю, калі былі выбары Лукашэнкі, 94 ці 95 94 года я ўпершыню патрапіў на Конгресс сярэднееўрапейскай культуры, вельмі дзіўнае месца, сейны да Кшыштафа Чыжэўскага, які толькі тады усталяваў фундацыю пагранічча штук культур народов, да, як бы, ну і упершыню вот пасля гэтага савецкага жалезабетона, ну не толькі я, а все мы пабачылі, наколькі культурна-прадуктыўным і цікавым можа быць памежжа, наколькі вот гэтае сутыкненне там моваў, канфесій, традыцый, як бы, ну вот яно кіслародна, наколькі яно вот дае для культуры нейкі такі і гумас, і натхненне, і этас сапраўдны. То есть это все страшно важно. Пры гэтым мне заўсёды было крыху смешна, калі мы размаўлялі там з Кшыштафам і, ну, там спрачаліся, бо я выдатна разумеў, што насамрэч вот все памежжа гэтае сейнаўскае, яно крышачку тэатральна разыграна. То есть Польша гэта монолінгвістычная, монакультурная і монаканфесійная краіна, якая в таких элітарных, скажем, сваіх сегментах, вот як тое ж там фундацыя пагранічча, просто разыгрывае тэатр іншага і вот выклікае гэтых духаў. І гэты тэатр прыўкрасны, но гэта все адно тэатр. А вот у нас гэтая памежжа абсалютна рэальная. То есть взять нават вот нашу свядомасць, якая расколата паміж мовамі, культурнымі традыцыямі, і больш за тое не проста гэтае памежжа внутрана канфліктная, рэальная, і то есть яно знаходзіцца в межах адной ідэнтычнасці. І для нас гэта практычная задача.
Причем у двух таких ну, вот версиях. С одного боку, обновлять все гэтыя традыцыі, тому что ну, некоторые традыцыі практычна згубленыя, там як бы тая ж татарская, там вот татаро-мусульманская традыцыя, хэбрайская традыцыя вельмі там ну сярэдзіна 90-х яшчэ да всех гэтых слоўнікаў там як бы і прыгожых праектаў была ну, вот, непрысутная в культурнай свядомасці. То есть вот гэтае памежжа, якое прысутнічае ў Беларусі, у беларускай ідэнтычнасці, у беларускай свядомасці, як канфліктны і антаганістычны выбар там паміж там захадам і ўсходам рознымі складнікамі, паміж бальшавікамі там і палякамі, яно можа быць як бы ну як бы перадумана, рекультывавана і прарасці абсолютно фантастычна прыгожым канцэртам сапраўдных ну вот знішчаных всех гэтых традыцый. І гэта задача для культуры не на год і не на два, і нават не на десятигоддзі. Да? То есть это вот задача на стагоддзі, каб все гэта вернуть, і каб там в беларускіх школах былі там і элементы, ну не ведаю там, каб деткі і ведалі, што такое суфізм, і што такое там як бы гебрайшчына, і чым там ідыш адрозніваецца ад івріта. Ну такія вот падставовыя базавыя рэчы, якія для старых людзей, ну можа быць смешна выглядаюць, да? А вот для сённяшніх пяцікласнікаў гэта не смешна. Паверьце, як бы гэта першакурснікі некаторыя не ведаюць, як бы што это дзве розныя мовы, да? Так что вот это вот все как бы задача для культуры, и это важно. Я в правильном кірунку иду, что-то... Вот. Ну, это прыгоды самой ідэі. І насамрэч пасля Кшыштафа Чыжэўскага, пасля вот сутыкнення і вот разумення гэтай праграмы, ну вот 20 год пасля напісання гэтага тэкста, так альбо інакш в розных фарматах і в розных версіях мы ну, працавалі на гэтую задачу. І не толькі там як бы вот асяроддзе майго пакалення, але і маладзейшыя. Я з радасцю там вот назіраў там Бастылія, вот што рабіла гэты цудоўны слоўнік, там як бы ідыш, можа быць унікальны, вот які выдаў Астравух там і ну і много такіх рэчаў. Паўстаў цікавы такі смешны эпізод быў, калі я прыйшоў в ЕГУ, тады яшчэ Менскі ЕГУ, кіраваў мой былы навуковы кіраўнік Михайлов, рэцэнзент майго дыплома, а проректорам быў Дунаев, які быў кіраўніком майго дыплома. То есть на абароне яны пазнаёміліся. Вот. І яны ўжо былі страшна важныя, там ЕГУ в Менску разгарнуўся, такі элітарная інстытуцыя, і Дунаев гаворыць, што вот ёсць фантастычна прыгожая магчымасць утварыць даследчы цэнтр для ўсяго рэгіёна, а няма ідэй. То есть вот даюць грошы, $1 мільён, да, но кажуць, ну раскажыце вы пад што, як бы мы вам гэтыя грошы мусім даць, як бы, а не ясна пад што, вот як можна там як бы аб'яднаць гэты рэгіён. Я кажу, ёсць ідэя, чаму няма, то есть памежжа, то есть усходнееўрапейскае памежжа. Ну і так паўстаў кейс, в які прыйшоў там Павел Церашкович, ну вот там Навумова, ну і вельмі шмат такіх весёлых паўстаў часопіс «Перекрёсткі», які мы па сутнасці пераўтварылі в такі як бы баявы аддзел там як бы памежных войскаў. Ну і паўстала там вельмі цікавая дыскусія, таму што вот, напрыклад, да нас прыязджае Стівен Коткін, там галоўны эксперт, амерыканскі славіст і эксперт дзярждэпартамента, які як бы вот прыязджае гаворыць. Ведаеце, у нас ідуць вялікія дыскусіі зараз. Ліквідавалі аддзел Усходняй Европы в дзярждэпартаменце, таму што ну, в Евросоюз вайшлі большасць гэтых усходнееўрапейскіх краінаў. Засталася Беларусь, Украіна, Молдова. І вот ёсць невялічкі аддзельчык, мы яго не ведаем, як назваць. Вот
поступила прапанова назваць аддзел заходняй Евразіі. Ну, толькі праз наш труп, як бы ніякіх заходніх Евразій, то есть все гэтыя канатацыі, усходнееврапейскае памежжа мусіць быць. Да? Ну, это я, можа быць, перайшоў на такі крыху анекдатычны ўзровень вот такіх рэальных гісторый, але гэта тое, што вот той же Кшыштоф Чужевскі называе практыкай ідэі. Он гаворыць, што ідэі не толькі прадумваюцца, але і вот практыкуюцца, рэалізуюцца, ажыццяўляюцца. То есть насамрэч за ідэяй памежжа вот гэтага ўсходнееврапейскага і беларускай ідэнтычнасці, арганізаванай такім чынам, стаіць як бы абсалютна канкрэтная культурная праграма і культурная палітыка і палітыка веды і, ну, і много рэчаў, пра якія можна казаць гадзінамі. І вот я скончу, может быть, на таким оптимистичном завершении. У меня вот от Менска апошніх там 3, 4, 5 годов нейкая надзвычай нечакана, теплая и вот як бы позитивное ўражанне ствараецца. Вот Менск заўсёды ён крышечку заморожены, такі як бы город вот холодны. То есть у Менску з'явілася надзвычай много теплых месяцев, куды можно прийти, где можно дискутовать, где можно збирацца. Вот гэтыя месяцы там маюць, ну, там своих гаспадароў, свои графики падзеяў, ну и так далее. И это не только кавярні прыгожыя, але и вот такие, скажем, майстэрні, да, летучий университет, там Еклаб, там як бы кнігарня Логвінава, галерея Укароткая, там цехи. И вот повсюль як бы штосьці адбываецца. То есть повсюль, ну вот у меня такое ўражанне, что Менск паціху, ну і Беларусь разам з Менскам паціху ўваходзіць, ну вот в нейкі новы інтэлектуальны ренесанс. И я верю, что ідэя памежжа і беларуская культура, як культура памежжа, ну вот у гэтым новым Менску мусіць быць і будзе асноўным мейнстрімам. Зараз мы перейдем до такой традыцыйнай нашай часткі, гэта пытанні, рэфлексіі, з одного боку дакладчыкаў, з другого боку аўдыторыі. Некаторыя з гэтых пытанняў можа быць ужо не актуальны в кантэксце таго, што агучыў спадар Ігар. Ён задаў вельмі такі вялікі пазітыўны фрэйм памежжа, якое павінна нас аб'яднаць. Ці ёсць жадаючы задаць першае пытанне, ці зрабіць рэфлексію у сувязі з тым, што сёння прагучала? Я хотела бы задать питание, можно? Калі ласка. Але прошу прощения, я буду говорить по-российски, потому что по-белорусски мне тяжко думку свою. Так все-таки почему за 18 лет удалось воспитать белоруса чистого, трудолюбивого, pracowitого, там, предприимчивого, который мог свое хозяйство развивать и так далее. Почему за 25 лет, которые прошли после 90-го года, совок сидит в белорусах очень сильно? Почему? Так как вы знаете, это был, да. Ну, про 18 год, напомню, до вас. Ну, конечно, 18 лет и такие различия. Я хочу вам сказать историю своей семьи. Мои дед с бабкой репатриировали из Белостока, они те самые, как вы говорили, православные. Во-первых, их фундаментализм обусловлен был тем, что они жили в таком немножко враждебном окружении. То есть после 19-го года или 21-го какого-то, они почувствовали себя, хотя и были очень состоятельными, имели 20 там, гектаров земли и так далее, они почувствовали себя людьми второго сорта. Понимаете? Они все эти, сколько там, 18 лет, чувствовали себя людьми второго сорта. После войны, не будем забывать, там же были польские националисты, которые не простили им, что в 1939 году они вышли с цветами, встречали Красную Армию. Ну, короче, бабка поддалась сталинской пропаганде, она хотела дать образование своим девочкам, своим дочкам. И такие, что самое смешное, из 3 2 дала. Мама уже была, ей было 21 год, она не смогла. Так вот, они оставили все, приехали сюда, ни разу не пожалели. Понимаете, в чем дело? Ни разу. И поляки для них остались как бы вот, ну,
Оно негативное такое отношение. Поэтому православие, это понятно, что там оно немножко более агрессивное. Но почему же, вот я думаю, все же остальные жили в Российской империи, были совершенно одинаковыми, да? И вдруг за 18 лет такая разница. Вот даже люди отмечают, что совершенно другие они, понимаете? Нравы другие, отношение к труду. Это про Заходнюю Белоруссию и Исходнюю, да? Да. Вот почему? За 18. Так ну хорошо, прошло 25 лет. Так давайте, а мы не можем гражданина воспитать за 25 лет. Ну в чем дело? Ну, я думаю, що тут достатково просто, напевно, і складано з другого боку, щоб розрушати завжди легче, ніж створити. Тому що за 18 лет з сходнього боку це катастрофа просто внішення інтелігенції, то, що творилося на помежі там репресії. Ось, і гэта просто все знішчала і прагу там да гаспадарлівасці, прагу для развіцця, і нават глядзець немагчыма было ў той бок, таму што там рэальна такія умовы былі. Вось. А калі 25 гадоў, да, то есть гэта узгадаванне мусіць быць пэўнае, да, і яно мусіць праходзіць, напэўна, у нейкім накірунку зразумелым, ну, хаця б большай частцы тых, хто ў ім рухаецца. У нас, ну, можа быць, гэта тлумачыцца таксама гэтую самую сітуацыю памежжа, калі у кожнага там свая нейкая аскепак, які ён спрабуе там, ну, згадаваць. Можа быць, гэтай нейкай поўнай карціны яно пакуль што не складваецца, не бачна. Ну, гэта так на ўзроўні ўражання адказ. Я тут по этой проблеме хотел бы сказать пару слов, чисто что на фоне чего за 18 годов, например, не удалось зробити вот такие рекомендации. Я бы не сказал, что треба говорить мне это про 18 годов, потому что в 39 году только, скажем так, пришла Червона армия, там после полтора года з'явилася полтора года почалася советско-немецкая война. Після війни інша політика проводилася у дочиненні до заходників, до ЖКО Заходньої Білорусі певний час. Колгасы там з'явилися тільки в 49-50-х годах, коли проведена була коллективизация в Заходней Беларуси. И это 20 годов разницы. Что 20 годов были больше колгасного ладу, а это менавіта ключевое, что колгасный лад менавіта так зробив такое одружение, что там існувала приватна власність, існувала та вся культура селянська ще, а у Сходній Білорусі це ще було зламано. І з усім іншими методами проводилася та сама колективізація. Відомо, сьогодні вже шмат про це написано, шмат сказано про те, ну, як цей великий перелом відбувався в Совєтському Союзі, що просто багатейших господарів просто ламали по колено, вивозили, нищили. И фактично это, ну, заставалися ті люди, які основа, ну, бедняцтва такое, якое, ну, які не самі ліпші люди заставалися у вёсцы той самой. Ну, у Заходней Беларуси было трохи иначе, там створили это колгасы, ну, фактично они по 3 года помер Сталин, після сталінські колгасы, ті колгасы, які були після, яны вже вельми адрознювалися в любом випадку. Гэта тое, што, напрыклад, ужо мы ще памятаем, напрыклад, ну, людзі майго пакалення ў познім СССР, гэта была крайне неэфектыўная сялянская гаспадарка, але гэта ўжо дзяржаўная гаспадарка, але гэта ўжо не было тым, як бы, прыгодным правам, якое існавала пры Сталіне. Ну і ўсё гэта, я думаю, ўплывала дзеля таго, што ну, мяне, напрыклад, так склалася, што усе сваякі, яны, ну, усе продкі, яны заходнікі, усе сваякі фактично живуть у Заходній Білорусі. У той час так само я гадаваўся у вёсцы ва ўсходняй Беларусі, на ўсходнім баку. Ну і это не того, что там, напрыклад, там жили люди, хотя в самых колгасах, но там заставаліся ў сваёй вёсцы, нікуды не вывозіліся, або калі кагосьці там вывезлі, то ён вярнуўся хутка, калі уже сталінская, пасля смерти Сталіна пачалася реабілітацыя. І фактично там жили люди, які яшчэ былі, ну, уладальнікі моцнай гаспадаркі за польскім часам. Яны працягвалі ўжо дзе-то ў калгасе, ну, як бы, так выжывалі і будавалі ўжо на новай аснове сваю гаспадарку там. І так ці іначай гэта ўсё перадавалася дзецям, там, перадавалася ўнукам, і гэта ўсё, безумоўна, ўплывала, і гэта таму такое адрозненне. А ў Сходній Беларусі ўжо не было каму перадаваць, вось гэта пытанне.
там уже як бы гэта савецкае выхаванне, можна сказаць, савецкія тыя калгасы яшчэ сталінскага тыпу, яны ўжо аказалі велізарны ўплыў на всю псіхалогію. Ну, ўжо не кажучы таксама пра тое, пра стаўленне да рэлігіі, што у заходняй Беларусі так ці іначай нават у савецкія часы дзейнічалі тыя самыя церквы, касцёлы, яны там абмежаваліся, нешта зачынялася, але зусім там ужо, каб зусім не было ў вашых аколіцах, то самае, напрыклад, то гэта цяжка было шукаць. А у ўсходняй Беларусі, напрыклад, касцёлу не было ўвогуле, да 80-го года першы касцёл у Мінску быў да Алімпіяды адчынены на кальварыйскіх могілках, да гэта не было ні аднаго касцёла дзеючага, што церквы таксама былі менш распаўсюджаныя. І гэта ўсё ўплывала, таму што і сёння, напрыклад, ужо калі дзейнічаў той самы касцёл у заходняй Беларусі, дзесьці хай сабе там раней было 5 парафій, пасля стала 1, і так ці іначай ксёндз мог уплываць на свядомасць сваіх там, на сваіх парафіян, і цяпер на цяперашнім ксяндзам там, напрыклад, трэба захоўваць проста традыцыю, там як бы яны працуюць, называецца на тое, каб неяк это падтрымліваць тое, што ўжо было напрацавана раней. То ў заходняй Беларусі там ужо каталіцкі святар, прыехаўшы ў тыя рэгіёны, дзе касцёлаў не было ўжо шмат гадоў, ён ужо павінен мець уже задаткі місіянера, ён уже місію рабіць. Это вот, напрыклад, дзіўна, вот у нас моя вёска якраз у Лагойскім раёне на каталіцкая парафія, там, дзе ў 29-м годзе ліквідавалі касцёл, і не было пасля гэтага ўжо да самага, ну, да пачатку 90-х, там фактычна ніколі не было, не прыязджаў туды ксёндз, ніякай такой не было магчымасці адпраўляць рэлігійныя патрэбы, і хрысцілі нават дзяцей, хто хрысціў у Красным на Маладэчаўскім раёне, то там уже, напрыклад, прыехаўшыя ксяндзы некаторыя, што як цяпер прыязджае на такія вялікія святы і праводзіць нейкія там з Лагойскага касцёла. І ён, напрыклад, прыехаўшы ксёндз, які там раней служыў, праходзіў в заходняй Беларусі з Лідскага раёна, які прыходзіць, з'яўляецца, які там где-то раней парафію меў ёсць у заходняй Беларусі. Ён прыехаўшы туды, ён проста, на першым пачатку проста не ведае, як гэтымі людзьмі трымацца, як імі працаваць. Бо ён спрабуе працаваць тымі самымі метадамі, якія ён працаваў раней, гэта да людзей не даходзіць. Там і пытанне не толькі ў мове, што там абавязкова трэба безумоўна па-беларуску, а не па-польску, бо польскую мову не разумеюць, але таксама да гэта цяжка праводзіць. І гэта менавіта, мне здаецца, у гэтым пытанні, што гэта трэба глядзець на тое, што менавіта тое, што усходнікі знаходзіліся ў складзе Савецкай імперыі у час гэтага бальшавіцкага рэжыму у самыя ягоныя такі максімальны перыяд ягонай рэпрэсіўнасці, максімальны напал тых нялюдскіх метадаў. А заходнікам в гэтым сэнсе трохі пашанцавала, што яны, і нават добра такі пашанцавала, што яны ўжо патрапілі на самым злёце гэта менавіта самай апагею тоталітарызму сталінскага, і ўжо ім давялося так у больш мяккіх умовах набірацца гэтай савецкасці. І прабачце, яшчэ хацеў толькі пытанне задаць у Ользе Івановай, якая гаварыла пра тое, пра даследаванне, пра тое, як збіраліся гэтыя ўспаміны, і што цяпер заважаюцца нават сярод дзяцей рэспандэнтаў гэтыя адрозненні. А вось прабавалі неяк апытваць найбольш самых маладых, самую маладую частку гэтага насельніцтва цяперашняга, тым цяпер гадоў па наших наводкаў, ці гадоў па 30-40, скажем так, вось такога кшталту, ці іх таксама адчуваецца адрозненне. Зразумела, што цяпер у вёсках ўжо часам цяжка знайсці такіх людзей, што, безумоўна, што старыя гэта захоўваюць адрозненне, іхныя дзеці таксама, якім таксама ўжо цяпер гадоў за 50, дзеці такое. А вось унукі, там праўнукі, ці гэта, можа, гэта ўжо якраз такі больш нівелявалася. Да, гэта таксама цікавае пытанне, мы можам казаць толькі пра, скажем, тых, хто першага пасляваеннага пакалення, тут дакладна з кім мы змаглі паразмаўляць. Зразумела, што даследаванне то яно праводзілася менавіта не па адрозненнях, заходнікаў, усходнікаў, гэта была больш такая грунтоўная мэта. Па памяці па 39 год мы апытвалі толькі старэйшых жыхароў, а менавіта
Вось калі браць гэта вот пытанне, якое прагучала, і спрабаваць яго даследаваць, можа быць, не з гістарычнага, а з іншых сацыялагічнага боку, то гэта, конечно, добрая, скажем так, добрая ідэя для, ну, скажем, для даследавання далейшых. Таму, якби, гэта, скажем так, заходнікі-усходнікі у нас з'явіліся, скажем, паралельна з іншым праектам, да, 39-й год. То есть гэта хіба што адна з бакоў гэтых трансфармацый 39-го года. Таму просто такая мэта не ставілася. Але калі, ну, далей спрабаваць працаваць над гэтым пытаннем, то да, конечно, што можна гэта. Можно мой маленький комментарий, просто вот с моей перспективы, что сапраўды я згодны, реальность памежжа и вот як бы да военного и пасляваенная, яна досыць жорсткая, вельмі конфликтная, ну и, скажем, тут важно, наколькі культура, ці яна узмацняе гэтыя падзелы як бы і канфлікты і вучыць ставіцца як бы да іншага як да чужога і варожага, ці ўсё ж такі спрабуе з гэтым гуляцца, аб'ядноўваць. Я адразу прыгадаў народны альбом Анімпадыстава і всё, это вот цудоўны спосаб вот культуры в пэўным сэнсе, ну, знівеляваць і пагуляцца вот з гэтымі заходнікамі і ўсходнікамі, со всеми гэтымі міфамі, канфліктамі, і страшна прадуктыўны спосаб. То есть вот тое пакаленне беларусаў, якое выхавана на народным альбоме, яно ніколі не будзе грызць адзін аднаму глоткі за тое, што ты там з усходу альбо з захаду. Яно будзе ў гэтым, ну, і нават не будзе так ставіцца пасля надзенькі, як бы ставіцца да саўка, як да чагосьці страшнага і варожага. Да? То есть это таксама па-свойму сваё. Можна я яшчэ тады трошачкі працягну гэту думку? Я пра гэта, можа быць, не акцэнтавала на гэтым увагу, але вось калі мы на Высепшчыне пачалі запытвацца розніцу паміж заходнікамі і ўсходнікамі, першая фраза, якая гучала, ну такі ж людзі, ну якая розніца, ніякая розніца. І в прынцыпе гэта вот рэзкасць, якая была на Мінчышыне, яна нас справакавала задаваць гэта пытанне, і мы думалі, што мы, ну, будзем вот, скажем, гэты канфлікт будзе нарастаць, да? І прыехаўшы на Выцебшчыну, мы гэтага не атрымалі. Мы атрымалі наадварот, мы атрымалі жаданне гэты канфлікт так вот, ну, як бы сцерці. Да? То есть потым, калі ўжо задаеш нейкія іншыя пытанні, вот як гаспадарка, ці жаніліся паміж сабой, ці, ну, вот такія больш, скажем, углыб ідзеш гэтага пытання, тады толькі праяўляецца гэта адрозненне. То есть гэта не першая, скажем, не першая рэакцыя на пытанне. Таму, як бы, ну, вот згодна з тым, што у нас, напэўна, ёсць у нашай ідэнтычнасці жаданне вось гэта нейкага абагульнення ўсё ж такі, аб'яднання. Я яшчэ хацела толькі маленькі каментар, прывязку да таго, што Алесь сказаў, што так, сапраўды, напэўна, у ўсходняй Беларусі больш не пашанцавала, яна прайшла праз тэрор рэпрэсій, але трэба таксама не забываць такі аспект. Вот мы казалі пра тарбэшнікі, тых, хто прыходзіў прасіць хлеба на захад, а таксама трэба не забываць, хто прыносіў той Савецкі Саюз на захад, хто прыязджаў там ствараць калгасы, якая была сітуацыя пасля вайны, калі да 48-го года фактычна было ваеннае становішча, як спецыяльна адбіралі людзей, вайскоўцаў з іншых рэгіёнаў Савецкага Саюза, якія ніякім бокам не былі звязаны з гэтай тэрыторыяй, каб яны проста зачышчалі ад магчымых ворагаў савецкай улады. І таксама гэта спрыяла вось гэтай канфрантацыі, успрыняццю. Успаміны праходзяць выпадкі, калі у рэспандэнтаў хтосьці гінуў са сваякоў, бо паехаў там дапамагаць усталяванню гэтай улады. Ці неразуменне, калі там ім давяралі нейкую інфармацыю там у сувязі з існаваннем там падполля лесных братоў, а яны пасля гэта перадавалі органам, як яны станавіліся аўтсайдерамі, і вось гэтае непаразуменне каштоўнаснае, якое ўзнікала. Гаспадар Андрей. У меня 3 пункта. Первый пункт, поигрываю. Я сам думал, а что вот сейчас это клубное движение клубится. У меня такое впечатление, что просто выросло поколение непоротых.
как в царской России называли, после отмены крепостного права к 80-м годам народников этих и всяких кружковцев появилось море полное. Ну, у нас там после 85-го, там, 91-го, 94-го, вот сейчас это поколение выросло и начало задавать такие же вопросы, как мы с тобой задавали в 85-м, 91-м, ну, 94-м. Правильно? И вот они фрагменты, боюсь, не читают, они уже где-то там по шухлядам или у тебя и у меня стоят, да? И они эти же фрагменты, форум тот же самый, да, мы сегодня его не вспомнили, но еще и форум за Игорем есть, да? Я помню этот хороший в свое время журнал с Терешковичем вместе, и я там группу тоже приложил немного. Так что мне кажется, это вот вырастание непоротого поколения, которое сейчас пытается осмыслить, куда мы попали, что мы делаем. Тем более, что они тоже где-то на рубеже развала того, что создано было предыдущие лет 25 с лишним, правильно. У них свой распад, не Советского Союза, но предыдущей системы предстоит. Оля, я сам всегда думал все-таки, а почему вот эта вот рижская межа? Но я не занимаюсь, или для меня все-таки я профессионал не по 20 веку. Я занимаюсь Российской империей, и те, кто занимается историей 20 веком, для них принципиально важно бывает протяженность там 10 лет, 5 лет, иногда одного года, иногда даже событий там февраля 17-го и до октября 17-го. Что за это несколько месяцев случилось? Занимаясь, допустим, тем же 19-18 веком, для меня 100 лет туда, 100 лет сюда, 50 лет так, 50 лет так. Это для меня это и иногда не историческая дистанция. И у меня при рассмотрении вот этой вот рижской межи складывается мнение, что она была заложена не в 21 году. Она просто-напросто зафиксировала то, что отложилось, начиная с волочной померы там Сигизмунда Августа. Община сохранилась, община была фактически ликвидирована. Она, тут затрагивалась, это, по сути дела, и религиозная межа, да. Она, по сути дела, почти совпадает со вторым разделом Речи Посполитой, не будем забывать. А там же как раз, второй, третий, они уже быстро прошли. А вот между первым и, кстати, вторым, там и прошли почти те же самые 19 лет, да, как до Советов там с Рижским договором. Она фактически совпадает с линией фронта в Первую мировую войну. И не будем забывать, что если, допустим, царская власть, да и большевики в 17 году у восточников появились, то царская власть ликвидирована была еще осенью 15-го на этой западной части Беларуси, правильно? Без всяких, кстати, революций. Другие события, другие итоги. То есть они без царя уже жили по сравнению с восточниками гораздо раньше. И не было у них ни февраля 17-го, ни октября, кстати, 17-го. Что очень интересно. Не было у них этого. Традиция октября, когда в Гродно традиция октября, не было никаких там традиций. Ни в Бресте никаких традиций октября, ни в Пинске, там, извините, ни в Барановичах не было. И вот эта линия фронта Первой мировой, плюс-минус, опять-таки, там 50-100 километров, она фактически совпадает. И поэтому я думаю, что вот эти вот западники и восточники, это не последствия этого итога Рижской межи. А это было заложено еще, или выстраивался этот фундамент за несколько, может быть, столетий до этого. Так? Потому что для меня по-прежнему, может кто-то мне объяснит, или скажет, где прочитать, для меня так и непонятно, почему в Риге именно вот таким образом поделили Беларусь. На каких основаниях? На каких? Я могу еще один привести аргумент. Католическое землевладение, фактически все большие, католическое после 1963 года, там оно четко царским правительством подсчитывалось и царской администрацией. Это католическое землевладение, это православное, потому что юридически существовали ограничения вплоть до революции 5 года. Да? И фактически все католическое землевладение, оно оказалось, все эти маёнтки, они оказались
по западную сторону этой самой Рижской межи. И вот она четко и вот так вот и прошла. Ну, за редким достаточно исключением, там, в Сенинском кое-что такие гнезда бывали, да, этого всего. И поэтому вот для меня все-таки вопрос вопросов, то, о чем мы говорим, оно, да, на уровне бабушек, это с 21 там, по 39 год, их воспоминания и ментальность. Но чисто на историческом уровне это куда более глубоко заложенные основания того, что эта межа все-таки существовала, и в определенной степени, мы говорим, до сих пор существует. Так дискуссии литвинов, да, и белорусов сегодняшние, это ж вот дискуссии. И к Игорю вопрос. Я понять не могу. Вот существует действительно этот концепт помежья, да? Но у нас же, в нашей же Белоруссии, с других трибун, а иногда и даже в наших разговорах существует и концепт другой, что Беларусь это центр всего, да? Наши болота легкие Европы, нас из Европы не выкинешь. Мы имеем в Полоцке этот самый треугольник, центр Европы. Озеро Шоша еще у нас вообще мы уникальная страна. Мы даже географически имеем два центра, которые ну как-то между собой сосуществуют. У литовцев, правда, свой есть, да, там у украинцев свой, у словаков есть свой, ну все где-то здесь. То есть, с одной стороны, мы слышим, что наше центральное европейское место нас из Европы не выкинешь. С другой стороны, центр это обычно бывает ось, ну, около которой там земной шар или Европа вроде как должна крутиться. А мы видим, что на европейской как раз периферии, тут я возвращаюсь к этому, то есть, что для меня 100-200 лет, где-то Британия это европейская периферия, да? Испания, европейская периферия. Греция это вообще там обломок, я не знаю, там европейской периферии. Швеция, там Норвегия, Финляндия, то есть именно на этих перифериях очень многие европейские и события, и ценности создавались, ну и как бы живут до сих пор. Вот как у нас в белорусской Центром или не центром? Да, уживаются два концепта. Один концепт – мы центр, и никуда Европа от нас не денется, а другой вот этот концепт помежья. Ну, это загадка не тільки для нас. Я пригадую, знову ж таки, анекдотичний випадок на одной Варшавской конференции, это там 2003 год, может быть 2004, я там был только гостем вот в зале, вот там собрался такий якби бомонд интеллектуальный там от Бжезинского, Хантингтона там и всяких премьер-министров Тайваня. Ну и я так набрался нахабства, подписал две книжки, одну у Хантингтона, другую у Бжезинского. Ну и неяк Бжезинский меня запомнил, что я с Беларуси, и зранку на сняданку подошел до меня якби, и так аккуратненько посадил, каже, что ну вот расскажите вы мне, вот, чему вы не распадаетесь? Вот, каже, что ну вот есть линия Хантингтона, да, то есть вот у нас как бы все, ну и это не был жарт, это было серьезное питание, там, что у нас есть там партия, якая лічить, что Беларусь треба просто, ну вот отдать в российскую сферу впливу, да, то есть вы мусите распасться, да, якби, и все нормальные аналитики про это у нас уже давно написали, да, вот чему вы не распадаетесь. И вот смех смехом, але мне пришлось 2 годины замест сняданка сидеть и рассказывать Бжезинскому вот про белорусское помежье и про то, чему мы не распадаемся, и як вся эта ну, политэкономия белорусской цельности якби працуе. Там приходили 3 делегации, как вернуть его на конференцию, и якби, ну, вот я не ведаю отказа вот на это питание, да. Но в этом якби може бути крыніца динамікі вот беларускай сітуацыі, што калі б гэта была якби ну вот чистые аскепки, то это были б Балканы уже якби. А вот штосьці ёсць, можа быць вот сама ідэя тутэйшасці. Вот ідэя
ну вот такой вот уцэнтраванасці всех гэтых. То есть ты можешь быть кем завгодно, да? Татарином, там, православным, большевиком, там, савком, но калі ты тутэйшы, ты не просто савок, а ты тутэйшы савок, да, як бы, і гэта ўжо абсалютна, то есть тутэйшасць як пэўны механізм присвоения и адаптация всех этих вот колониальных, конфликтных, ну вот, скажем, рэчаў, да? То есть я думаю, что калі б хто напісаў пра гэта, ну вот як не гісторык ідэі, а сапраўдны гісторык, пра рэальнасць, вот як гэтыя все гострыя кавалкі і гострыя канцы сціраліся і, ну вот, прыціраліся адзін да аднаго, утвараючы вот як бы гэты беларускі гештальт. Это была бы, ну вот, слава як у Ластовского, да, то есть у кого. Я, розважаючи над, слухаючи ваші розважання, подумала, що, звісно, вельми шкода, що історики 19-18 століття не мають бабуляк, у яких можна запитатися. Ось, це було б зовсім, напевно, інша історія, інші виміряння. Ну там есть успоминов, в 19 столетии столько народов понаписывало успоминов. Да, что... но они-то были не письменные, это вспомины. Смолянчук ловить про 3 поколения, ну. Да. Чему Радкевич? Я про Нову писал, кстати, мы когда это самое робили эти успомины там друковали, но они опять-таки со слов помещиков, там ментально селянское. Селяне великие не моют, шведы. По поговорках, может, что-то можно. Это коли про вёску, а коли про город, там, про Вильню, ну там же куча от Моравского, там, да. Ну да, но это все грамотные люди, понимаешь, они не привольные были. У меня такой странный. Я просто это сам, потому что я хотел просто частково докладить, частково заперечить с Андреем Леонидовичем, природной, как бы не проехали и не забылось. На фоне того, что чему там мяжа пройшла, она пройшла, что это, в принципе, такое ведомое сегодня факты на фоне того, что, ну, что это федералистская концепция, интерпреционистская концепция, коли эта концепция, сколько земли для Польши треба, и кольки, які території, ну, варто було б її включити, на яких поставах. Що, в принципі, большевики у Ризі пропонували полякам взяти куди более території, но покольки уже, в принципе, до того часу перемогла интерпреционистская концепция, и поляки прагматично, в принципе, ну, керівники польской делегации захотели взять это самое, взять ровно столько, сколько они были, ну, оценивали себе устание, как Польша стала национальной краиной, без особливых национальных меньшинств стала чисто польской, сколько нас может перетравить. Ну и, безумовно, основной упор обычно на то, как включить территорию у склад Польши, включить поболее территорию в основном там, где або переважало, або складало значний процент насельництва католицкого верознання, это раз. По-другое, как пригодні включить важных центров, у яких може стати центром белорусского того самого национального руху. Это Минск. И, в принципе, ну, так это между и провели. Один, конечно, где на этом не уписывал все это, не уписывалось на Полесье, потому что там, безумовно, был не католический край, был православный, это самое, ну, основно православные, и тому там уже включили так, как включили так, где отрималося провести мяжу. І ось як свідчить теперішнє питання, що навіть там менавіта у піврегіоні якраз найменші такі от суперечності оказуються, що ну, нема такої розниці між сходниками і заходниками. Это что на конт дополнения. На конт заперечення, ось на тих розважаннях відносно 17 года, що ось, мовляв, не пережили ті люди, які увійшли у склад, стали громадянами польської держави після закінчення всіх воєнних дій, що вони у них інший досвід. Ну, не треба забуватися про беженцев 15 года, что 1,5 миллиона жихаров, перевсем православное верознание, они пережили, территории не пережили, а люди-то пережили, потому что они были в России уже час. Они в России вернулись только после революции, после уже Первой Световой войны, вернулись на свои родные заводы.
Што праўда, это не тычыцца тых людзей, якіх праводзіліся за даследаванні, збіраліся вусна сведчанні, паколькі мяжаўчык праходзіла туды далей на захад. І таму ўсё ж такі трэба гэта таксама ўлічваць гэты фактор бежанства. То з бежанцаў большевиком стал тот, кто застался большевиком? Делайте это сами. Это такая тема, что я не хочу просто это говорить, потому что она уже так навпрост не тычыцца, але гэта бежанство таксама великое значение мела паўплывала на далейшае развіццё камуністычнага руху ўжо ў заходняй Беларусі, паколькі там уже людзі былі многія заражаныя і вярнуліся, там розныя людзі вярталіся, розны досвед тут выносілі. І асабліва калегі на Беласточчыне гэтым вельмі так шчыльна займаліся, тому што для іх гэта найбольш такая тэма вельмі, можна сказаць, іх лёсавызначальная, таму што яны фактычна непагалоўна туліліся ў Расіі, і яны ж паспелі сабраць таксама вусным сведчаннем, відаць, вядомыя зборнікі гэтай бежанства 15-го году і там у Новай Айчыне. І менавіта там іх старыя людзі распавядалі пра тое, што ім там удалося перажыць, якія ўражанні. І што самае галоўнае, што цікава, што я чытаючы, іх розныя пазітыўныя ўражанні складваюцца ад Расіі. Што яны там добра сустрэлі, што багатыя рэгіёны, калі каму там пашчасціла патрапіць кудысьці на Дон, там дзе на Сібір, што там зямлі колькі заўгодна, там хлеб белы, ўсё астатняе. І да рэвалюцыі, скажем так, ім там вельмі добра жылося, яны, в прынцыпе, вынеслі такі добрыя ўражанні, і прарасійскія наступныя настроі таксама вядуцца наводнымі датуль у многіх. Але гэта іншая тэма, то не будзем развіваць. Алексей. Маленький вопрос был от Игоря Бабкова, да? Если действительно историзировать пограничье, да, попытаться понять, как это все работало, как вы думаете, где в этой историзации будет место советскому опыту, советским практикам интернационализма и всему остальному? То есть что отбывалось с Помежжем у советские часы, да? Или это может быть один из вариантов, микровариантов ответа на вопрос, почему не распались, допустим, да? То есть, я не знаю, на самом деле это интересный вопрос. То есть, если брать вот эти годы все, да, то мы же их не выкинем, в принципе. Вельмі цікавае, скажем, пытанне, і я думаю, што савецкі досвед, і гэты беларускі савецкі гештальт яшчэ чакае таких і дыскусій свае, вдумлівых гісторыкаў, таму што мы яшчэ не выраслі з такого чисто ідэалагічнай ацэнкі гэтага перыяда, мы все яшчэ хочам выціснуць сябе саўка, пазбавіцца гэта. Таму што в прынцыпе савецкі праект гэта праект таталітарнай мадэрнізацыі перыферыі, скажем, ён не мае нічога агульнага ні з расейшчынай, это абсалютна класіка, скажем, гістарычнай сацыялогіі, калі можна так сказаць. І што ён робіць з гэтым традыцыйным падзелам, сапраўды вельмі цікава, да? То есть у меня такое ўражанне, што классика белорусского советского проекта это все ж таки пасляваенная Беларусь. Поперадваенная гэта асобная гісторыя, там с аднаго боку заходняя Беларусь со сваёй чисто такой колониальной и социальной войной польско-белорусской, а с другого боку там ренессанс, там 4 мовы, 4 культуры и задушенные адраджэнні усходняй Беларуси. То есть это все такие конкретные истории. А пасля войны складаецца беларускае савецкае грамадства, где все папярэднія разрозненні и адрозненні яны функционализированы со змененной функцией, да? То есть глядите, что отбывается с польскостью в послевоенной Беларуси. С традиции аристократичной высокой культуры, по сутности, польскость ператварается в маргинальный этнографичный феномен костельных поляков. То есть, да, яна ёсць, яна дозволена, но это костёл, там ксёндз, польская мова, то есть робіцца все, каб не паўстала там высокая польская культура, якая бы гэтую традыцыю шляхецкую старую неяк падтрымоўвала, да? Габрэйства адначасова і эмансіпаванае, то есть вызваленае з гэтых всех там межаў, і з другого боку дыскрымінаванае, то есть фармальна там няма ніякіх
ну, скажем, забаронаў, а в рэальнасці все разумеюць, што як бы там гэтая графа ў пашпарце, яна як бы шмат што значыць. Беларусь з традыцыі вот як бы пагаржанай вясковай с аднаго боку стаецца як бы высокай гарадской культурай савецкай. Беларускія пісьменнікі там в пасляваенным Менску гэта культурная эліта, гэта высокі сацыяльны ліфт. І калі ты хочаш зрабіць як бы гэтую кар'еру, ты, калі ласка, там пішы там вершы, раманы, там вот рабі што заўгодна. Але з другого боку русифікацыя і дэ-факта расійская мова, то есть вот опісаць всю гэтую парадаксальную картинку, да? І я думаю, што вынікам гэтага всяго, як гэта не дзіўна, было паўставанне абсалютна новага беларускага савецкага грамадства, сцэментаванага вот як бы гэтай таталітарнай мадэрнізацыяй, асабліва пасля урбанізацыі 70-х гадоў, в якім нарадзілася ну тое, што мы можам назваць там рэгіянальнымі лакальнымі элітамі. І вот гэтыя лакальныя рэгіянальныя эліты в сярэдзіне і напрыканцы 80-х як бы яны запатрабавалі сабе як бы іншую ролю і іншую ідэнтычнасць. То есть шмат у чым вот гэтае беларускае адраджэнне ну, вот, сярэдзіны 80-х як бы канца, это бунт лакальных элітаў. Вот калі мы паглядзім, там, ну, я просто яшчэ памятаю сярэдзіну 80-х, памятаю там, ну, Максим, да, ну, вот взять таго ж Максима, Глобуса, ну, то есть, вот там Вечорку, там Дубаўца, то есть, вот, як бы, все новое поколение. Ведь это поколение, ну, вот, скажем, от Пулихова там, як бы, до Энгельса, то есть, и Карла Маркса, то есть, вот яшчэ бацькі верна служаць, да, і займаюць месца в іерархіі, а ўжо як бы дзеткі бунтуюць і шукаюць для сябе іншыя ролі. Ну і вот... Но при этом хотят сохранить статус, или вот нет? Именно. Хлеб. Или нет? Ведаеце, тут по-рознаму. Вот, напрыклад, Гапова лічыць, што як бы што да, што яны ну вот па сутнасці хочуць як бы захаваць як бы гэты статус. Но з другого боку і сама Гапова з вуліцы Энгельса і прыгадвае, што яе там в дзяцінстве трымаў на каленях Караткевіч, да, то есть а з іншага боку паўстае, напрыклад, Анатоль Цыс, як бы з беларускай вёскі там з Гомельшчыны, які скарыстоўвае, ну зноў жа такі як бы всё гэта адраджэнне як фантастычны паэтычны ліфт і метафізічны, да, то есть і выніку спальвае сябе, то есть все так больш тонка, чым вот такая гісторыя змены ідэнтычнасці, што вот сацыяльныя эліты просто вырашылі змяніць савецкі статус на беларускую мову. То есть тут больш складана, мне здаецца. Але ёсць вот і гэты момант таксама. Дякую. Ёсць яшчэ пытанні ці каментары? Мы паглядзелі на гісторыю на апошніх да, некалькіх стагоддзяў. Я тут карацінка яшчэ хотел бы 5 копеек уставить пытанне падняты, чому там Беларусь не делится, все остальные там и нема серьезных этих конфликтов. Я думаю, что тут мы никто, здаецца, не згадал про той же фактор, достатково вядомы, что после войны адбыліся гэтыя абмены насельніцтвам паміж Беларусью, Польшай, не только Беларусью, у Літве і ў Украіне, з тых тэрыторый, які выходзілі ў Польшу, што палякі маглі, ну, часам дзейнічаць па-рознаму ідзе, часам добраахвотна прымусовым парадку, ну, у нас, звычайна, больш добраахвотна, з вёсак добраахвотна, з гэтых гарадоў там па-рознаму бывала, то мы маглі, все абавязаны былі выехаць у Польшу, і было такія дзве хвалі. І падчас яе, в прынцыпе, тыя людзі, якія былі найбольш свядомыя палякамі, найбольш былі такімі, ну, найбольш адданыя польскай дзяржаўнасці і не прымалі гэтай савецкасці арганічна ніякім чынам і не хацелі прыжыць, яны фактычна ўсе выехалі з тэрыторыі Беларусі, з тэрыторыі Літвы, Літоўскай ССР, Беларускай ССР, Украінскай ССР і змаглі уладкаваць сваё жыццё там у Польшчы. Яны не ехалі там, скажем, на якім-нибудь лагеры беженцаў, ім ўсё давалася, яны там на землях адзысканых, яны там фактычна наладзілі, набылі новую радзіну. І так фактычна змянілася два пакаленні, і калі ўжо стала
Ну, і таким чином, дякуючи гэтаму, ну, гэта пытанне проста не ўзнікла, таму што яго не было каму здымаць. Засталіся менавіта тыя касцельныя палякі, ну, можна сказаць, заставася, грубо кажучы, атара без пастуха, без пастухоў. Што тыя людзі, якія павінны былі становіцца на чале вось гэтай менавіта, ну, будзілі эту свядомасць, як бы так, нейкую такую фронту супраць наяўных парадкаў, яны фактычна выехалі, а тыя людзі, якія засталіся, якія проста людзі, яны, ну, прынялі тое, што ёсць, і такім чынам, як бы, прыстасаваліся да этой свядомасці. І я думаю, што калі б гэтага не было, то мы ну, наш рэгіён, як бы, перадусім Вільня, Львов, магчыма, Гародня, ну, усе гэты рэгіёны, яны сталі, маглі б мелі шансы стаць новымі Балканамі, скажем так, все шансы. Просто менавіта гэты фактор, што гэта насельніцтва просто фактычна выехала найбольш актыўная частка насельніцтва, і яно уратавала эту ситуацию. Боюсь, что белорусы как раз после войны этот вопрос решали более практично, я бы сказал, чисто по-белорусски. Меня просто удивило, когда приоткрылись эти двери там в 80-е годы, у каждого оказался там дядька, еще кто-то, еще кто-то, еще кто-то. В эти самые во время обмена чаще всего, по-моему, происходило следующее. Два брата, я еду туда, ты остаешься здесь. Что потом будет? Это будет. То же самое две сестры и так далее. Просто поглядеть. Тут нужна чистая даже статистика. Вот я говорю, что съезжали не семьями, а из семьи кто-то уезжал, и кто-то оставался. Семьями, да, но посмотри, вот я говорю, на 80-е годы у нас в Беларуси, ну, наверное, ну, у любого что-то там, чего-то, больше вдруг оказалось. А когда? Ну, они были еще там, может быть, до этого. То есть, мне кажется, что тут не столько идеологическая, сколько житейская практичность тоже работала и очень... Ну, тут вельмі шмат фактараў, і я пагаджуся з Алесем, як даследчык пасаваеннай штодзённасці, што абмены насельніцтвам плюс зачыстка тэрыторыі ў межах чылійска-вайсковых аперацый, рэпрэсіі супраць асабліва актыўных яны ураўнялі. А пасля калектывізацыі завяршыла, скажем так, такі адаптатыўны процесс в полном сенсе. Я б нават сказаў, вот дадаючы да гэтага са сваёй перспектывы як літаратар і, ну, вот, філосаф, што нечакана якраз пасля распада Савецкага Саюза вот все гэтыя абмены нечакана сыгралі пазітыўную роль. Таму што беларусы і украінцы атрымалі, асабліва украінцы, там як бы украінскую культурную мафію во Врацлаве, там як бы в Варшаве, там белорусы в Гданьску, в Шчэціне, там як бы здесь яшчэ, да, то есть, і это люди, якія абсалютна з сімпатыяй, з дапамогай, вот чаму беларускі ліцэй в Гданьску існуе, да? Вот таму, скажем, і адваротна беларускія культурныя эліты, якія ўжо паўставалі гэтыя новыя альтэрнатыўныя, ну, з сярэдзіны другой паловы 80-х, яны абсалютна паланафільскія, не в плане вот межвоенной Польши, да, як бы, а в плане вот гэтай шляхецкай Рэчы Паспалітай традыцыі, і, ну, вот стварылася, дзякуючы гэтаму абмену, ну, нейкі гештальт такі, як бы, абменаў, там, камунікацыі, вот матрыца не канфліктаў, а менавіта дыалога, перакладаў, вот што робіць там Хаданович, он хутка всех палякаў со сваёй майстэрні перакладзе, ўжо да Кахановскага дабраўся. Вот. Ну, і гэтак далей, гэтак далей. То есть гэта памежжа. А вот, напрыклад, літоўскія палякі, так званыя, якія маглі стаць фантастычна цікавым інструментам дыалогу і паяднання трох народаў. Літоўцаў, палякаў, да, скажем, і беларусаў. Потому что яны фактычна трохмоўныя былі, да? Простая беларуская, там як бы літоўская дзяржаўная і ад дзядоў, да? І польская як мова касцёла традыцыі. Вот там, на жаль, адбываецца распад і антаганізацыя. То есть вот калі недзе, прычым беларуская мова замяняецца расійскай, рускім радыё, да? Ну і вот Роман Урбанович вельмі добра гэта апісвае, ну не толькі ён, да. Так што мы яшчэ можам, на жаль, дачакацца тут вот нейкіх такіх
Я тут просто Андрей Леонидович так само хотел, в принципе, скептично ставиться на это, скептично ставиться до того тезису, что домовлялся, мне что домовлялись, там одни ехали, другие не ехали, там, скажем так, некие такие. Ну, это может в сегодняшней перспективе так может податься, что что-то там и коллегиалились, и капитаны там быть, но когда мы вспомним про 40-е годы, про 50-е, я какой-то думаю, уже чую, это сдавалось, что это Советский Союз, это коммунизм, еще колгасами, это все беспросветно, это всюди, то я не думаю, что тут просто за счет такие просто причины были, что некто мог оторваться, а некто не мог. Кого-то тут такая была великая прирост до своей земли, а некто готовый был все кинуть. Есть космополиты, а есть такие домоседы. Ты понимаешь, вот это меня послевоенная Белоруссия удивляет. Сколько, казалось бы, из разоренной абсолютно страны с вынищенным населением съехала и заселила ту же Калининградскую область, ту же самую Сибирь, Целина и так далее и тому подобное. Понимаешь, что очень интересно? Фактически здесь послевоенная пустыня, да, выжженная Беларусь. И с этой выжженной Беларуси остатки населения во многом. Польша, Калининградская область, Целина, Тюмень, там эти нефтяники и до Дальнего Востока еще дальше. Але мотивація була розная. Хто голосував супроть советского ладу своими ногами, но вот не обов'язково, тому що лічили себе поляками, з'їжджали. І тих, хто наоборот тримав перспективи певні, проживаючи на Заходній Білорусі, при входженні Заходній Білорусі у Советский Союз. Не видел перспектив в Беларуси, если он ехал на Целину или Калининградскую. Еще один проект устной истории вырисован. То есть это, понимаешь, это тоже... Уже два, бегство ногами, это человек делает для себя вывод. В Беларуси мне делать нечего. Я поеду в Кёнигсберг, я поеду в Двинск, я поеду в Прибалтику. Но не остаюсь в Беларуси. Были лишки насилия в той Беларуси. Понятно, что он не с лозунгом там долой советскую власть уезжал. Но если он отсюда уезжал, значит здесь он перспективы не видел. Ну сюда, извините, я просто знаю, что я тоже из России сюда приехала. Когда электроника вот начала развиваться, сколько сюда приехало людей из всего Советского Союза. Какие же заводы строить и работать. То есть как-то вы одну сторону они, скажем так, не столько здесь приехали, сколько были распределены, правильно? А почему они? Ну, почему? Да потому что окончил Челябинский и получил направление. Да? Просто мы как-то чисто вы национально идет. Здесь надо было поднимать после войны. Сюда ехали и строили. Надо было электронику со всего. Тут была одна страна. Нет, вопрос, почему ехали сюда, мне понятен. Тут вельми шмат питанняў. Наприклад, ти ж розбурані городи, нема жилья. Ти як молодий спеціаліст їдеш, мало того, що тобі одразу жилье дають, а ще можливість едукації. Тут вельми шмат фактів. А на Целине жилья вот столько, а в Сибири вообще все. Не, ну я в Гоголе кажу про послевоенную мобильность. Колхозы могли не отпускать в город, что сам свой, а на Целину Калилавска. Вот и Война активизовала мобильность, и після війни эта мобильность достатково довгий час вельми моцно заховувалася. Може бути, будемо потиху закінчувати наше посідження. Я, може бути, опошнє питання складу Ігору задам на тему, ці треба нам ось для такої позитивної культури Помежжя заховувати поділ на заходніку-усходніку. Ці лепш хай білоруси об'єднаються і забудуть це як страшне слово. Ну, я лічу, што чым больш культуры межаў, вот внутренних поділів, да, і здольнасцяў разрозніваць іншыя пазіцыі, тым яна больш багатая і насычаная. То есть я до того, каб да ўсходнікаў і заходнікаў дадаваць яшчэ там, ну, всіх кого загодна, Полішукоў, там, скажем, Радзімічаў, Літвінаў, беларусаў, то есть вот все гэтыя падзелы насамрэч, яны ствараюць пры захаванні вот гэтай матрыцы тутэйшасці, ну, ствараюць нейкую такое адчуванне жывой культуры, я так сказал. Дякую. Дякую вялікім выступоўцам за тое, што сёння знайшлі час да нас прыйсці і кампетэнтна адказаць на нашы пытанні. А мы вас запрашаем на наступнае паседжанне 31 сакавіка. У гародні выходзіць кніжка, прысвечаная урбаністыцы на падставе успамінаў сведак часу. Запрашаем вас прыйсці і задаць пытанне тым, хто збіраў успаміны, тым, хто іх аналізаваў,
і дастаткова вядомым спецыялістам у гэтай галіне з гарадзеншчыны. Я спадзяюся, мы з імі пазнаёмімся і наладзім масты паміж Гародняй і Менскам. І таксама, можа быць, паразмаўляем пра культуру памятка. Дзякуй вам, што прыйшлі.